Добрага ранку! Усім салют! Рады вітаць вас у нашым добраранку. Сёння, як і заўсёды, мы падрыхтавалі шмат цікавага і карыснага. Можете мяне павіншаваць. Сёння я іду на заняткі у басейн. Кася, малайчына, гэта вельмі добра для здароўя. І ты падрыхтавала ўсё неабходнае? Вядома. У мяне новы купальнік, акуляры для плавання і ласты. Сур'ёзная падрыхтоўка. Але ласты спатрэбяцца табе, калі ты ўжо добра навучышся плаваць. З імі проста павялічыш сваю хуткасць. Не, я хочу адразу плаваць хутка і адразу навучыцца ныраць. Кася, адразу у цябе наўрад ці атрымаецца. Спатрэбіцца час на трэніроўкі. Можа, вы мяне не вельмі добра ведаеце, але калі я нешта захацела, я абавязкова гэтага даб'юся. А вы ведаеце, што першыя ласты насілі не на нагах, а на руках? Гэта ж не вельмі зручна. Але пакуль людзі гэта высветлілі, прайшоў час. Трэба і мне паспрабаваць ласты так нацягнуць. Адразу усталю рэкорд. Так, сучасныя ласты можна нацягнуць і на ногі, і на рукі. Гэта каму як падабаецца. А з чаго б вы думалі, былі першыя прыстасаванні для плавання? Вядома, з нейкага эластычнага матэрыялу. Гумавыя, хутчэй за ўсё. А вось і не так. 207 гадоў таму хлопчык па імені Бен з горада Бостона сядзеў і нешта майстраваў з драўляных дошчачак. І ты хочаш сказаць, што ў хлопчыка атрымаліся драўляныя ласты? Менавіта так. І адразу гэты хлопчык стаў знакамітасцю? Вядома, ён прадэманстраваў драўляныя ласты ўсім, і ў вадзе за ім ніхто не мог угнацца. Гэта былі звычайныя дошчачкі з адтулінай. Калі ў іх прасунуць рукі, увайсці ў ваду і вельмі добра адшурхнуцца, хуткасць можа быць проста неверагоднай. А ўжо потым ласты сталі больш зручнымі, і іх лёгка можна было насіць з сабой. Насіць іх маглі нават дзеці. Дарэчы, прайшоў час, і хлопчык Бен стаў вельмі вядомым чалавекам Бенджамінам Франклінам. І праславіўся ён не толькі як вынаходнік, але як пісьменнік, і вучоны, і дыпламат. І ён заснаваў новую дзяржаву. Здорава! Так, хлопчыкі, вы з гледачамі глядзіце мультфільм, а я пачну размінку для юных плыўцаў. Кася, можа і мы з табой? А чаму не злучыць дзве карысныя справы? Можна і мульцік глядзець, і размінку рабіць. Сябры, вы з намі? Я так цудоўна патрэніравалася, што гатова да рэкордаў. Кася, ты хочаш быць самай хуткай у вадзе? О, чаму бы і не? Была зайчыкам, а цяпер мяне ўсе будуць называць рыбкай. Вядома, ты хочаш, каб цябе адразу сталі называць самай хуткай рыбкай. Гэта відавочна. Кася павінна быць лепшай з лепшых. Толькі павінен цябе трошкі расчараваць, Касечка. Вось так заўсёды. Толькі ў мяне цудоўная ідэя з'яўляецца, як тут уціскваецца Лесік і мяне спыняе. Кася, гэта табе толькі так здаецца. Лесік, гавары ўжо, чым ты хочаш мяне расчараваць? Каб быць самай хуткай рыбкай, прыйдзецца вельмі пастарацца. Дык у мяне ж ласты. Нават у ластах. Табе спачатку прыйдзецца пазнаёміцца з самай хуткай рыбкай у свеце і ўзяць у той некалькі урокаў майстэрства. Лесік, давай хуценька знаём мяне з гэтай рэкардсменкай. А чаму толькі цябе, Кася? І мяне, і ўсіх нашых гледачоў таксама трэба пазнаёміць. Калі ласка, прадстаўляю вам рыбу-паруснік. Я Кася. Прыемна пазнаёміцца. Вучоныя праводзілі эксперыменты і высветлілі, што рыба-паруснік можа развіваць хуткасць 109 кіламетраў за гадзіну. Гэта хуткасць аўтамабіля? Так, як аўтамабіль імчыць па загараднай трасе. І рыба-паруснік такая хуткая, што ні адной рыбцы з тых, што жывуць побач, яшчэ не ўдалася яе дагнаць. Напэўна, у рыбкі ёсць сакрэт такой хуткасці. А як жа? Калі рыбка-паруснік не супраць, я магу гэты сакрэт рассакрэціць. Па ўсяму бачна, што яна не супраць.
Так что давай, дзяліся сакрэтам. У гэтай рыбкі ёсць сакрэт, і ён у адной дэталі. Гэта ў якой? Уважліва прыгледзьцеся да знешнасці рыбы. У яе даволі выразны плаўнік. І ён нагадвае сапраўдны парус. А для чаго парус караблю? Каб рэгуляваць хуткасць. Свой сіні вялікі плаўнік рыба можа складаць і раскладаць быццам парасон. А навошта парасон у вадзе? Кася, ты ж сама сказала, што плаўнік нагадвае парус. Таму яна можа скласці яго і ляцець быццам тарпеда са звышхуткасцю. А мне цікава, навошта рыбе такая хуткасць? Справа ў тым, што дэманструе яе рыбка нячаста. Звычайна яна падплывае да касяка маленькіх рыб, некаторы час плыве побач, потым раскрывае свой плаўнік. Выглядае быццам сапраўднае шоу. І ў гэты час усе маленькія рыбы глядзяць на гэты самы плаўнік і дзівяцца. А на самой справе ўсё гэта дзеля таго, каб пераключыць усю ўвагу. У гэты час рыба-паруснік пырскае атрутай і ўсё, здабыча ў руках. Дакладней, адразу ў роце. Так што заўважыце побач прыгажуню рыбу-паруснік, будьце вельмі асцярожныя. Яе прыгажосць падманлівая. А дзе ж плавае гэтая хітрая рыбка? Яна любіць цёплую ваду ціхага акіяна ў раёне экватара ці недалёка ад яго. Дзякуй, што папярэдзіў. Будзем захапляцца хуткасцю рыбкі-парусніка на адлегласці. А зараз давайце зробім невялікі перапынак і паглядзім мультфільм. Давайте пагуляем. О, хто ж ад такой прапановы адмовіцца? У веру не веру, жадаеце? Здорава! Не будзем марнаваць час. Пачынаем. Можна я задам першае пытанне, а вы паспрабуйце адгадаць, ці праўду я кажу? Слухаем уважліва і думаем над правільным адказам. Ці бачыў хто калі-небудзь, каб агуркі былі чырвонага колеру? Звычайна ўсе загадкі пра гуркі звязаны з яго колерам. Гурок – гэта зялёны чалавечак. А вось пра чырвоных чалавечкаў я ніколі не чуў. І я таксама. А што адкажуць нашы паважаныя разумнікі-гледачы? Ці бываюць чырвоныя гуркі ў прыродзе? Не, такога быць не можа. І кропка. А я адкажу, што не кропка. Расліна, якую называюць чырвоным гурком, на самой справе існуе. І гэтая расліна – сваячка знаёмай нам гародніны? І няўжо такія гуркі можна есці? Чырвоны салат з агурком. Мне ж захацелася пачаставацца такім. Чырвоны гурок. Ці яшчэ такую расліну называюць тладыянта сумненная. Расліна, якая сумняваецца? Ці гэты сумняваюцца тыя, хто бачыць такую расліну? І тое, і другое падыходзіць. Проста многія не вераць сваім вачам, калі бачаць чырвоныя агуркі на ліяне. Выглядаюць такія плады дзіўна, але цікава. Толькі ці можна імі частавацца? Можна. Смак у іх вельмі салодкі. З іх робяць варэнне, цукаты, джэмы. Лесік, ты не расказаў, дзе расце такі дзіўны агурок? На Дальнім Усходзе і ў Кітаі расліну можна сустрэць паўсюль. Там яна лічыцца нават пустазеллем. А вось у нашых краях гэта больш дэкаратыўная расліна і вырошчваюць яе для прыгажосці, а не дзеля таго, каб ужываць у ежу. Ой, нешта у мяне апетыт прачнуўся. Мне хуценька трэба падсілкавацца чымсьці смачным. Лепш і смачным і карысным. А яшчэ я прапаную падсілкавацца добрым настроем. І ў гэтым нам дапаможа ранішні мультфільм. Яшчэ пагуляем? Я б з задавальненнем, але ўсім трэба адпраўляцца на заняткі. Цудоўнага ўсім дня і поспехаў у вучобе. І не сумуйце, хутка мы сустрэнемся зноў. Усе памятаюць, калі гэта адбудзецца. Мы чакаем усіх з панядзелка па пятніцу зранку У нашым добраранку! Не праспіце.